Такі фестываль праводзіцца ўпершыню, але ўжо сабраў усе раёны вобласці. Як вучыць беларускай мове самых маленькіх, у кожным рэгіёне свой сакрэт. Мова, як частка культуры ў цэлым, непаўторная спадчына той ці іншай мясцовасці. Усе раёны прадставілі сваю унікальную візітоўку. Ёсць мотальскія каўбасы, якія карыстаюцца попытам не толькі ў нас, але і за межамі. Мотальскія кажухі таксама раней выраблялі, таксама знаёмыя былі ўсім. Таксама яшчэ дзіцячы атлас у нас распрацаваны Івановскага раёна, якім таксама ёсць неабходныя звесткі пра наш горад, пра нашы вёсачкі, пра нашу гісторыю знакамітых людзей. І на аснове гэтага атласа мы будзем знаёміць дзетак. Одета я в наш малоритский строй, костюм малоритского строя. Дом творчества, где занимаются и дети, и взрослые, своими руками делают наши костюмы. Выцінанка, паштоўка, маска, беларуская лялька. У межах фестывалю на спецыялізаваных майстар-класах можна было навучыцца асновам дэкаратыўнага мастацтва. Мы здесь делаем маски, театральные маски с поролона для детей дошкольного возраста, которые могут применяться как на утренниках, как в самостоятельной деятельности, так и в театральной деятельности. Детям очень нравится, так как они безопасные, яркие, эмоциональные. Дети хорошо входят сразу в роль и все свои эмоции выбрасывают в сказки. Зараз сучасні ляльки не такі, як народні ляльки, які вироблялися неколи своїми руками. Тому наші діти вельми охотно їх виробляють і так само ими маніпулюють, гуляють з ними. Адна з асноўных задач фестывалю – гэта абмен вопытам педагогаў в области ў справе выкладання беларускай мовы і прадметаў па-беларуску. В наших дошкольных учреждениях есть группы, образование которое ведется на белорусском языке. Это, естественно, по желанию родителей, но такие группы есть, и наши педагоги, наши воспитатели хотят работать в таких группах и работают замечательно. Те материалы, которые представлены на выставке, говорят о том, что мастерство их растет, и они готовы им делиться. Паводле дадзеных ЮНЕСКО, беларуская мова належыць да групы моў, якім пагражае знікненне. Згодна ж са статыстыкай з 2017 года, роднай беларускую мову ў краіне называюць менш за палову насельніцтва – 48%. У паўсядзённым жыцці у сям'і ёй карыстаюцца толькі 3,5%. Праўда, на так званай трасянцы размаўляюць каля 49%. Святы, фестывалі, мерапрыемствы, прысвечаныя беларускай мове, безумоўна, спрыяюць яе развіццю ў розных галінах грамадства, у тым ліку ў адукацыі. Але першы урок любові і павагі да роднай мовы даецца ўсё ж такі ў сям'і. Вераніка Якавец, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».